стоїм у повній покорі, жалієм за гріхи наші, за всі учинки свої. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Ты найсвятейшая Дева, наша завжди королева, найпригожейшая кветка, будем хвалить мы Тебе, Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вусны мои наполнятся хвалою Твоею, как мог я славить велич Твою. Нехай узрадуются вусны мои, коли я Тебе заспеваю. Аллилуйя, гэтымі словами з 71-го псальму розпочинаємо сьогоднішню літургію Святої Мши, яка ахвяравана у інтенції за померлих, за Ядвігу у 22-ю годовину і за Юзефа у 12-ю годовину після смерті і за померлих сім'ї Рибіцьких. Стоячи перед Паном, признаємося, що ми слабі і грешні. Сповідаюся Богу Всемогутному. І вам, брати і сестри, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. моя вина, моя вельми великая. Какая вина? Тому прошу Найсвятейшую, все сюди Панну Марію, усіх всех ангелов анелов і и святих, святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога. нехай змилується над нами Бог Усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся.
Боже, Ты любишь невинность и праз покаяние вертаешь ее грешным людям. Просим Ciebie, skieruj do siebie serce Twoich słuchał wyzwolenych z ciemry niewierja i nie daj im odejść od światła Twojej prawdy, przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żywie i włodaryć u jedności Ducha Świętego, Bóg prazu się wieki wieczny jaw. Amen. Czytanie Kniги Dziejów Apostolów. У той дзень пачалося вялікае ганенне касцёла ў Єрусаліме. Усе, акрамя апосталаў, разышліся па краінах Юдэі і Самарыі. А пабожныя людзі пахавалі Стэфана і ўчынілі вялікі плач па ім. А Саул нішчыў касцёл, уваходзіў у дамы, забіраючы мужчын і жанчын і кідаючы іх у вязніцу. Тыя, што рассеяўся, хадзілі, абвяшчаючы слова. Філіп жа прыйшоў у горад Самарыю і абвяшчаў там Хрыста. А людзі згодна слухалі, што казаў Філіп, чуючы і бачучы ўчыненыя ім цуды. Бо з многіх апантанах выходзілі з вялікім крыкам нячыстыя духі, і шмат спаралізаваных і кульгавых было аздароўлена. І сталася вялікая радасць у гэтым горадзе. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Ускликни Богу, уся земля, ускликни Богу, уся земля, ускликни Богу, уся земля, спевайте про славу Ягоного ім'я, прославляйте Его хвалу, скажите Богу, якие грозные справы Твои. Ускликни Богу, уся земля, нехай поклонится Тебе уся земля и спевает Тебе, нехай прославляє ім'я Твое. Прийдите и убачьте справы Бога, грозные справы Его над сынами человечими. Ускликни Богу, уся земля, и Он зменил море у сушу, пешу перейшли раку, там радовались у им, и Он володарить у свою эмоции навеки. Ускликни Богу, уся земля. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Кожний, хто вірить у Сина Божого, має життя вічне, і я воскрешу його у опошній день, каже Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z Wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав народу: «Я єсть хліб життя. Хто до мене приходить, не буде голодний, і хто вірить у мене, ніколи не буде прагнуть. Але я сказав вам, хоч ви і бачили мене, але не вірите. Усё, што дае мне Айцец, да мяне прыйдзе, і таго, хто прыходзіць да мяне, я не адкіну, бо я сышоў з неба не да таго, каб чыніць сваю волю, але волю таго, хто мяне паслаў. А воля таго, хто паслаў мяне, такая, каб з усяго, што ён даў мне, я нічога не страціў, але каб уваскрасіў у апошні дзень.
Бо такая воля Айца Майго, каб кожны, хто бачыць Сына і верыць у Яго, меў жыццё вечнае. І я уваскрашу Яго ў апошні дзень. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Да Бога, які ўваскрасіў свайго Сына Езуса Хрыста, узнясём нашы малітвы за касцёл і ўсіх людзей на зямлі. Молімся за святы касцёл, каб няспынна аднаўляў сваю веру і у праўду з мёртвых паўстання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі канклаву кардыналаў, каб абранне новага намесніка Пана Езуса на зямлі была згодна з Божай воляй. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто абвяшчае Божае Слова, каб яны былі праўдзівымі яго сведкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дабрачынныя арганізацыі, каб іх праца знайшла падтрымку ў грамадстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якім здаецца, што Бог іх пакінуў, каб распазналі яго прысутнасць у сваім жыцці. Цябе просім. Молімся за памерлых, асаблівым чынам за Ядвігу і Юзафа, сям'і рыбіцкіх, каб ачышчаныя кроўю Хрыста знайшліся ў валадарстве любачага Айца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб штодзённая сустрэча з Хрыстом напаўняла нас спакоем і дапамагала ў вырашэнні жыццёвых праблем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты заўсёды удзяляеш свае ласкі тым, хто Цябе просіць. Прымі нашыя малітвы, адары нас Тваім спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Chrystus Pan, powstałszy z grobu, Alleluja, Alleluja, radość dał swojemu narodu, Alleluja, Alleluja, dał życie szkodowania, Alleluja, Alleluja, dzieля grzesznych ratowania, Alleluja, Alleluja, dał życie bez szkodowania, Alleluja, Alleluja, dzieля grzesznych ratowania, Alleluja, Alleluja. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш, Боже, учини, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі адкуплення стане для нас крыніцу вечнай радасці праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Пан з вами, I z Duchem Twoim у гору серцы. uznосим ich do Pana. Падзякуем Пану Богу нашаму. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэтым часе, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён адзін раз прынесены ў ахвяру ўжо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышине.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цел і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, аб Ядвідзе і Юзафу, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойче наш, святіся імя Твоє, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство, моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой пагана нехай заўсёды будзе з вагами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягонную.
Молимся. Милосердный Отче, выслухай наши молитвы. Учини, каб удзел таемницы откупления допомагал нам у житті часовым и привел нас до радости вечной праз Христа Пана нашего. Amen. О Найсвятейша Хостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, одиный в Троице Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Паслухмянная слуга Пана. Словы, якія Марія вымаўляе падчас звеставання «Вося, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова», указваюць на характэрную рысу юдэйскай рэлігійнасці. У пачатку Старога Запавету Маісей адказвае на пакліканне Пана, называючы сябе слугой. Калі надыходзіць час Новага Запавету, Марія таксама адказвае Богу актам свабоднай паслухмяннасці і свядомага даручэння сябе яго волі, выказваючы поўную гатоўнасць стаць слугою Пана. Поўная ласкі Марія называе сябе слугою Пана і жадае ўчыніць усё, каб дасканалым чынам споўніць служэнне, якога Бог чакае ад свайго народа. Словы «Восія, слуга Пана» прадказваюць таго, які скажа пра сябе: «Сын чалавечы не на тое прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё для адкуплення многіх». Такім чынам, Дух Святы будуе ўнутраную гармонію паставаў маці і сына, якая дазваляе Марыі ва ўсёй паўнаце рэалізаваць мацярынскую ролю у адносінах да Езуса і спадарожнічаць яму у яго місіі слугі. У жыцці Езуса воля служэння прадстаўляецца як элемент пастаянны і нечаканы, бо як Сын Божы ён мог бы патрабаваць, каб іншыя яму служылі. Тым часам Езус супрацьстаіць ментальнасці эпохі і не хоча, каб яму служылі, але сам жадае служыць ажно да поўнага аддання свайго жыцця ў справе адкуплення. Таксама Марыя, хоць яна ўсведамляе, што ёй дадзена высокая годнасць, у адказ на звеставанне анёла спантанна называе сябе слугой Пана. У гэтае служэнне уключаецца таксама жаданне служыць бліжняму, на што ўказвае сувязь паміж эпізодамі звеставання і адведзенаў, папереджаная анёлам, што Альжбета неўзабаве народзіць сына. Марыя адправілася ў падарожжа і паспяшыла ў горад Юды, каб прапанаваць дапамогу сваячцы, якая рыхтавалася да нараджэння дзіцяці. Такім чынам Марыя паказвае хрысціянам усіх часоў узнёслы прыклад служэння. Лейсон, Христе, лейсон, Kyrie лейсон. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Троица Одиный Божа, змилуйся над нами. Святая Мария,
Маті милосердності, молися за нас. Маті ласки Божої, Маті надії, молися за нас. Маті пречистая, Маті беззаганная, молися за нас. Маті непорушная, Маті невинная, молися за нас. Маті наймилейшая, Маті найцудовнейшая, молися за нас. Маті доброї ради, Маті Створителя, молися за нас. Маті Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистичная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притул грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнам, молися за нас. Королева анёлов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семья, молися за нас.
грехи свету, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету. Выслухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, святая Богородица. Как сталися мы годными обетцанию Христовых. Молимся, просим Тебе, Пanie Boże, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутки, одарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчаем молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О, Пани, о, Пани, о, Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О, Пани, о, Пани, о, Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Этой величный сакрамент умацуйmy щиро все, тратить моц старое право, бо уже новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Boże, Ty dał nam saprawdny chleb z nieba, uczyni kap mocy duchownego spożytku, my zаўсёды żyli u Tobie, u japoszni dzień chwalebny z mертвых powstali, praz Chrysta Pana naszego. Amen.
буде честь и хвала и прославление, Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно, Иисусу честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление, Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно, Иисусу честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление, Иисусу честь и подяка вечно, хай буде вечно, Иисусу честь и хвала. Weselь się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, z martwych stał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Z martwych stał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się, nie wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość